Гэта адна з самых ажыўленых кропак рэчыцы. Роўна ў 5:30 гадзін раніцы адсюль стартаваў вялікі сямейны тур. На адпачынак адправіліся мясцовыя спартсмены разам са сваімі блізкімі. У аўтобусе знаходзілася 88 пасажыраў, амаль палова з якіх дзеці. Для Кацярыны Журанок гэтае турнэ пераўтварылася ў сапраўдны мацярынскі кашмар. На адпачынак у Геленджык жанчына адправіла дваіх дзяцей. Аб нападзе украінскага дрона на аўтобус жанчыне паведаміла знаёмая, якая знаходзілася ў тым самым транспартным сродку. Па шчаслівай выпадковасці ў сям'і Кацярыны ніхто не пацярпеў. Дзеці здаровы, але перажылі шок. С детьми, да, все хорошо. Через маму эту мы общаемся. Их там покормили. Дали ночлег, вызвали психологические эти службы, медики приехали, кому-то оказывают психологическую помощь, кому-то дали мячи, там играют в спортзале. Нет, с детьми я не говорила, а только через маму разговаривала. Она мне рассказывала про моих детей, как у них там состояние. Но дети пока телефоны недоступны у них, они еще находятся там. Сейчас организовано 2 автобуса, которые централизованно выехали из города Речицы и поехали в Российскую Федерацию, заберут наших детей, и привезут их домой. Сёння Кацярына Журанок літаральна не выпускае тэлефон з рук. Яна ўвесь час знаходзіцца на сувязі з Бранскам, з тымі, хто на месцы. Сям'я спрабуе даведацца апошнія навіны аб стане пацярпелых таварышаў па камандзе і падтрымаць іншых бацькоў. Алло, Анечка, как у вас там обстановка? Пока ждем еще. Ждете автобуса, да? Да. Дети в спортзале, Костя в кровати лежит, на раскладушке. А Даник с мячом играет с детьми. Ясно. Все хорошо у вас там? Да, поели. Все. Хорошо, нормально. Сегодня утром из города Речицы в город Геленджик выехали отдыхающие на оздоровление. Как обычно летом выезжают у всех. В составе отдыхающих находились и наши 28 спортсменов, учащихся со своими семьями, а также тренеры-преподаватели со своими семьями, которые находились в отпуске, выехали на оздоровление. В районе 11 часов поступил звонок от тренера, что произошло какая-то атака на автобус. У выніку удару загінула жанчына, якая суправаджала каманду. Сярод пацярпелых дзеці і 2 дарослых. Ім аказана меддапамога. Стан аднаго дзіцяці цяжкі, праведзена аперацыя. Астатніх пасажыраў у бліжэйшы час вярнуць дадому з Беларусі ў Бранскую вобласць. На дапамогу выехалі брыгады медыкаў, у тым ліку спецыялісты рэспубліканскага ўзроўню. Прыняць пасажыраў аўтобуса, якія атрымалі раненні, гатовы гомельскія бальніцы. Туда выехала в Брянск бригада скорой помощи в количестве 3 автомобилей, реанимобилей с соответствующим медицинским персоналом, которые готовы перевести пострадавших. В Брянске, опять же, то есть тяжело пострадавшим, это 2 ребят, оказывается медицинская помощь. Сейчас операция как раз в эти часы происходит, но мы находимся на постоянной связи. Людей, которые находились в этом автобусе, отправлен автобус из города Гомеля, и они будут доставлены в Гомель в ближайшее время. По факте атаки распачата крымінальная справа. Атаку на грамадзянскі аўтобус рашуча асудзілі ў Міністэрстве замежных спраў Беларусі. У ведомстве таксама падкрэслілі неабходнасць выключэння выезду грамадзян у зоны канфліктаў, баявых дзеянняў і звязаных з імі рэгіёнаў. Решительно осуждаем атаку на гражданский автобус, перевозивший белорусских граждан, в том числе детей, в Брянской области Российской Федерации. Расцениваем это как очередной акт терроризма против мирного населения. Требуем от украинской стороны исчерпывающих объяснений. В связи с данным трагическим инцидентом считаем важным отметить следующее. Обращаем внимание на необходимость неукоснительного соблюдения порядка организации выезда групп граждан, в особенности детей, на оздоровление и отдых в иностранные государства. Также подчеркиваем обязательность безусловного исключения выезда граждан в зоны конфликтов, боевых действий и смежных с ними регионов. Часова выконваючы абавязкі губернатара Бранскай вобласці Егор Ковальчук заявіў, што украінскі дрон атакаваў пасажырскі аўтобус з беларускімі дзецьмі як баявую тэхніку. Свядома цэліўся ў пярэднюю частку ў раёне Колаў. Удар прыпаў на правы бок, дзе знаходзіліся трэнер і бацькі. Там была группа родителей, сопровождающий, тренер. То есть совершенно очевидно, что это был автобус пассажирский, что он никакого военного стратегического значения не имел. Судя по тем фотографиям, по тем данным, которые мы видим с места,
Ну, очевидно, что было прицельно, это сделано умышленно. Сёння ноччу чакаецца прыбыццё дзяцей у Беларусь. Мы будзем чакаць сведкаў страшнага здарэння ў Рэчыцы і заўтра пакажам падрабязнасці. Тетяна Пименёнкова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».